журналістаў ці дакладней прапагандыстаў дзяржаўных СМІ Міністэрства абароны рыхтуе ўласна да працы падчас вайны ў межах вучэнняў Ваенкор 2026. Міністэрства абароны называе гэта асаблівым узроўнем даверу. Вось толькі паводле міжнароднага гуманітарнага права журналісты ў зоне вайны маюць статус цывільных, пакуль самі не бяруць непасрэднага ўдзелу ў баявых дзеяннях. Ну, пашыраецца мілітарызацыя сярод шкаляроў, навучэнцаў. Сёлета 10класнікаў ужо адпраўлялі на абавязковыя 10-дзённыя вайсковыя зборы. Ад наступнага года падобная практыка пашырыцца і на навучэнцаў каледжаў. Праходзіць зборы будуць у тым ліку на тэрыторыі вайсковых частак, а міліцыя і МНС сёння вучыліся абараняць прадпрыемствы ад дэструктыўных сілаў, а следчых займаць апорны пункт праціўніка. Працаўнікоў этого пункта, так. І вось на гэтым фоне нечаканы візіт у Маскву дырэктара ЦРУ Джона Рэдкліфа. Паездку не анансавалі ў Крамлі, спачатку сцвярджалі, што нічога пра яе не ведаюць. Ну, а цяпер Пяскоў пацвердзіў, кіраўнік ЦРУ сапраўды прыязджаў для кантактаў паміж спецслужбамі. Пра што дакладна гаварылі афіцыйна, невядома. Чаму цяпер давялося яму асабіста кіраўніку ЦРУ ляцець у Маскву, а, напрыклад, не вырашыць гэтае пытанне на дыпламатычным узроўні? Спадар Ігар, і пра што тады яны маглі гаварыць? Давайте пачнем з таго, што такія візіты гэта сапраўды не палітычны візіт. Гэта візіт кіраўніка выведкі. Адпаведна, ключавы пасыл. Мы ведаем пра тое, што вы нешта робіце, і мы хочам, каб вы ведалі, што мы ведаем. Таму гэта не пра вялікія палітычныя дамоўленасці, гэта не пра вялікія нейкія мірныя дамовы ці перамовы. Ні ў якім разе. Гэта тактычная рэч, але вельмі важна, каб кіраўнік адной са спецслужб прыехаў наўпрост да кіраўніка другой спецслужбы. Бо з 10-го году, давайте так, быў візіт напрыканцы 13-го году перад расійскай анексіяй Крыма. Быў візіт 16-го году, калі спецслужбы фактычна дамаўляліся і размяжоўвалі сферы дзейнасці ў Сірыі і дамаўлялись пра супольную барацьбу супраць ісламскай дзяржавы. Сярод іншага, пра прыцягненне корпуса вартавых ісламскай рэвалюцыі, чытай, Ірану, як саюзніка ЗША в Іраку. Таму што зараз мала хто памятае, але да 2018 года, да таго моманту, як Трамп разарваў ядерную дамову з Іранам, Іран быў саюзнікам Злучаных Штатаў Амерыкі па барацьбе супраць ісламскай дзяржавы. Напрыклад, іракскі горад Масул вызвалялі амерыканскія марскія пехацінцы і корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі. Наступны візіт быў 21 год, калі Злучаныя Штаты Амерыкі паведамілі, што яны маюць інфармацыю, што Расія рыхтуе ўварванне ў Украіну, і зараз новы. Лукашенко ўжо публічна адхрысціўся ад наўпроставага ўдзелу ў вайне, у інтэрв'ю Аля Рабі яшчэ на пачатку лета. Якім чынам Расія можа яшчэ выкарыстаць Беларусь у такой гісторыі? Ці сапраўды Пуцін, раз Лукашенко кажа, што не хоча, і сам Лукашенко казаў, што Пуцін пагадзіўся, што Беларусь не трэба выкарыстоўваць у вайне, то можа і ў межах вось гэтых правакацый Беларусь не будуць выкарыстоўваць, ці ніхто і пытацца не будзе? Як вы цяпер баціце пагрозы менавіта для нашай краіны? Калі правакацыя пад чужым сцягам, альбо калі гэта адмыслова робіцца, то гэта могуць рабіць самі расейцы, напрыклад, выкарыстоўваючы часткова беларускую тэрыторыю, у тым ліку для таго, каб сарваць нейкія перамоўныя трэкі Лукашэнкі па нармалізацыі адносін з краінамі захаду, допустим. Гэта можа быць, таму што давайте узгадаем 22 год, нечым падобную сітуацыю, калі стаяла пытанне вывозу украінскага зерня. Калі афіцыйны месяц спрабаваў нейкім чынам згуляць так, дыстанцавацца ад Масквы, заадно адкрыцця магчымасці для транзіту. Калі мы гаварылі пра магчымасць вывазу чыгункай да партоў Літоўскай Рэспублікі. Гэта двойчы падымалася. Першы раз у жніўні. У жніўні месяц пасля таго, гэта было паднята Лукашэнкам, праз 2 дні, калі Лукашенко паляцеў у Расію, на тэрыторыю Беларусі залецелі Ту-95 і выпусцілі ракеты па Ўкраіне. Памятаеце вось гэтая работа ці браці? Так. Пытанне ў тым, што Беларусь не ёсць пускавым рубежом для гэтых самалётаў.
з вайсковага гледзяшча гэта абсалютна дурная ідэя, пазбаўлена логікі. Але гэта была палітычная дэманстрацыя, таму што да гэтага некалькі месяцаў ракеты з тэрыторыі Беларусі ўжо не ляцелі. Наступны праз 1,5 месяцы гэтае ж самае пытанне было паднятае генеральным сакратаром Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Зноў праходзіць 1,5 дні, зноў залетаюць той ж самай сушкі, зноў залп па Ўкраіне. І гэта была такая дэманстрацыя, што ў прынцыпе Мінску верыць няма чаго, таму што не можа кантраляваць нават уласную тэрыторыю. І ў выпадку нейкай эскалацыі з Латвіі проста падобныя кшталту правакацыі, гэта не абавязкова вайсковыя сілы, гэта можа быць мігранты, гэта могуць быць нейкія парамілітарныя фармаванні, штосьці падобнае можа быць, прычым не столькі з гледзяшча нейкіх тактычных перавагаў, што важна менавіта беларуская тэрыторыя, з гледзяшча проста сярод іншага і не даць выслізнуць аднаму асобна ўзятаму вусатаму беларусу з абдымкаў Пуціна. Так.